народ подцягваецца, вяртаецца, я вельмі рады вот гэтаму всяму. Канешне, вот зараз падсумаваць як бы тое, што мы ўжо прагаварылі, і на гэтай падставе, то есть як бы вот падсумаваўшы гэта в нейкую схему альбо парадыгму, пайсці далей, ну, яшчэ немагчыма, таму што вот все занадта так як бы разнароднае і разнашорстнае. Ну, скажем, тым больш, што некаторыя падцягнуліся крыху пазней, як бы, і зараз вступаюць як бы ў нашу спрэчку. Но я думаю, што все ўжо, Андрей, я маю на увазе Хаданович, як бы, кантэкст наших размоваў ужо як бы праясніўся, да, для цябе, і я просто прапаную без рэканструкцыі вот гэтых двух секцый абрынуцца далей у гэтую спрэчку пра канон. І у нас перад намі тры прамоўцы, якія сфармулююць свае тэзы, ну і, можа быць, нават, не ведаю, з абмеркаваннямі, пытаннямі вот, да гэтых прамоваў. А далей все, што застанецца, ну вот як бы выганяць нас адсюль ніхто не будзе, як бы Zoom, як бы наш, хоць як бы до конца як бы дня, до конца вечера, так что, калі ласка, Андрей, твое слово. Добрый вечер, сябры. Я адразу горача выбачаюся, нават не за адсутнасць сваю дагэтуль, а за тое, што просто, можа быць, не пачуўшы штосьці паўтару, што абмяркоўвалася без мяне. Я ўхапіў хвілін 15 папярэдняй дыскусіі, але ў мяне ёсць апраўданне. Я працаваў на наш будучы літаратурны канон. Я прыбег з заняткаў школы маладых літаратараў пры незалежным саюзе пісьменнікаў, дзе з групай паэтаў займаюся невырашальнымі задачамі. Значыць, цудоўна ведаючы, што немагчыма навучыць паэзіі, мы спрабуем стварыць такія умовы, каб вучыць і вучыцца. Все, што я, відаць, скажу, я скажу не як тэарэтык, а як практык. Мне даводзіцца перыядычна рабіць пэўныя рэчы, якія ўскосна ці наўпрост маюць дачыненне да фармавання канону. У мяне няма свайго тэлебачання, каб прапагандаваць любімых літаратараў праз літаратурныя перадачы. Я не раблю вялікія білборды з іх выявамі і назвамі кніжак. У мяне сціплейшыя інструменты ўплыву. Некалькі разоў у жыцці мне ўдавалася выступаць укладальнікам анталогіі маладой ці ўжо проста сучаснай беларускай паэзіі, выбіраць дзесятак альбо тузін аўтараў з дзесяткаў і дзесяткаў, сотняў і сотняў цікавых. Зразумела, ты нешта выбіраеш, а нешта адкідваеш. Другі інструмент, з якім я сутыкнуўся, я зараз возьму у рукі, буду рабіць больш разнастайным відэо выяву. У мяне у руках некалькі кніжак кніжнай серыі паэты планеты. І вось гэта зразумела, што гаворка ідзе пра некалькі соцен асобнікаў, экземпляраў, пра маленькую палічку, якая ёсць, але, на шчасце, яна ёсць па ўсё большай колькасці кнігарняў, у акадэмкнізе, у іншых. У мяне ёсць магчымасць зрабіць некалькі рэчаў. І вось першая рэч, якой я навучыўся досыць даўно, калі пасля філфаку, я працягваю там працаваць, але кажу пасля, бо быў новы для мяне паралельны досвед, выкладанне ў гуманітарным ліцэе, сёння шмат гадоў уже як падпольным гуманітарным ліцэе імя Коласа, дзе літаратура выкладалася па зусім іншых крытэрах, чым, скажем, у нас на філфаку, дзе ўсё было падзеленае не толькі на эпохі,
але і на мовы і літаратуру, дзе нібыта існавала замежная літаратура, у якую не ўваходзіць расійская і беларуская, дзе з незразумелым статусам, але як асобная планета, як асобны цікавы свет вывучаецца спецыялістамі расійская літаратура, і дзе досыць комфортную, на правах досыць комфортнай рэзервацыі вывучалася беларуская літаратура. Ізалявана найчасцей ад іншых нейкіх эстэтычных з'яваў, з абсалютна паралельнымі з іншага свету прэтэнзіямі, патрабаваннямі і крытэрыямі адбору для нашых беларускіх пісьменнікаў. Яно як мы самі сябе штосьці такое, як для меншых братоў сканструявалі, даруйце, не навуковасць прыблізна, соістычных гэтых формулёвак, скажем, сусветная лета, выкладаючы студэнтам французскую паэзію дэкаданса, мне цалкам хапае крытэрыяў кепска пісаць ці добра пісаць, і ўсе цудоўна разумеюць, што пісьменнік мае задачу пісаць добра і не мае ў прынцыпе іншых задач. Як толькі ўключаецца беларуская літаратура, уключаюцца сацыялагічныя нейкія падпоркі і кастылі, палітычныя ідэалагічныя падпоркі і кастылі. Помните, калісьці герой Даўлатава казаў, надта ж ён савецкі. Ды не, наадварот, антысавецкі. А можа быць і антысавецкі, мне ў прынцыпе ўсё адно. У гэтым сэнсе антысавецкія падпоркі настолькі самахадульныя. Я разумею, што гэта можа быць сродкам. Вот возьму ў рукі свой маленькі грэх і вялікую укладальніцкую асалоду на патрэбу кнігарні выдавецтва Ігора Логвінава для серыі я кнігу маю, мне пашчасціла укласці кніжку Максіма Танка, дзе я зрабіў дзве рэчы. Вельмі лёгка у шматтомнага Танка, чалавека вуліцы, чалавека навучальнай установы, ардэнаносца, адкінуць вершы, прысвечаныя Леніну і дружбе народаў. Танк пісаў чесна. Прысвечаныя Леніну і дружбе народу тэксты ні ў якое параўнанне не ідуць з яго эстэтычнымі адкрыццямі. Кожнаму зразумела, што гэта дрындушка, і іх лёгка адкінуць. Але я дазволіў сабе большую крамолу для маіх беларускіх калегаў. Я адкінуў такія ж самыя тэксты давераснёўскія, першых дзесяцігоддзя творчасці, заангажаваныя палітычнымі ідэямі, вершы камуніста з заходняй Беларусі. У маёй кніжачцы няма верша пра бел-чырвона-белы сцяг, які зараз вельмі актыўна цытуецца, і ў мяне за спінай вісіць, што праўда ў сучаснай жаночай мадыфікацыі. Мне здаецца, што даўно пара прад'яўляць да нашых аўтараў, я кажу як паэт пра паэзію, бо мне проста прасцей у гэтым арыентавацца, тыя ж самыя патрабаванні, якія мы прад'яўляем да Шекспіра, да Бадлера. Гэтае фармаванне нейкага канона адбудзецца само, калі мы разбурым перагародкі ва ўсіх гэтых вальерах. Чым цудоўная серыя «Паэты планеты», у мяне у адной руцэ 3 каляровыя кніжачкі з Рыгорам Барадулінам, Юліем Таубіным і Міхасём Стрэльцовым, а у другой, скажем, з Шарлем Бадлерам, Артюром Рымбо і Константы Ільдефансом Галчыцкім. Чытач атрымлівае разам. Перакладзеныя тэксты мы разглядаем, я разглядаю, як факт напісаных на беларускай мове. Ніякіх білінгваў у сэнсе паралельнага тэксту на мове арыгіналу няма. Груба кажучы, мяне нават не лёс у школе альбо ва універсітэце літаратуры цікавіць. Мяне цікавіць спажывец гэтага ўсяго.
слово, якое калега падбіраў, да, спажывец. Сённяшні малады паэт і наогул аўтар, да, чым ён скарыстаецца як трамплінам, апынуўшыся ў кантэксце гэтых тэкстаў. Даўно неяк сумнае ў мяне было назіранне. Ну, мова наша такая ж самая людская, як казаў класік, і літаратура наша такая ж людская, і насуперак усім негатывам кожнае пакаленне прыходзіць новая плеяда таленавітых, а часам геніяльных творцаў. Але вось з чым мы ніколі не сябравалі, у нас заўсёды катэгорыя густу, эстэтычнага густу, да, не была неяк прапарцыйна канвертабельна з такой штукай, як талент. Рэгулярна з'яўляліся адораныя аўтары, часам разумныя, часам шалёна таленавітыя, але ўсё адно пачыналі валіць так, як Марія Івановна ў правінцыйнай школе навучылі. Ім не было адкуль на момант гаварэння, я не ведаю хто, муза, нейроны, Господ Бог, тэорыя верагоднасці ці што дае гэты драйв, гэтае натхненне аўтару, які гаворыць, да? Але ён можа пры гэтым, апісваючы ружу, ведаць альбо не ведаць пра 1000 папярэдніх апісанняў гэтай ружы, і гэта, уласна кажучы, гэты унутраны крытык, гэты унутраны класік, якім бы романтыкам не быў аўтар, якога ён носіць у сабе, гэта ёсць нейкім такім смака густа вызначальным. І вось для мяне вельмі важна, каб сённяшні таленавіты чалавек адразу апынаўся побач з Бадлерам, Рэмбо, прасеянымі найлепшымі тэкстамі Максіма Танка, прасеянымі найлепшымі тэкстамі Рыгора Барадуліна. Вот я далучыўся да вашай дыскусіі, калі вы ўжо цытавалі спадара Валентина, які казаў, што Барадулін не паэт. Ведаеце, Вальтер, падпісваючы ў друк 70-томны збор твораў сваіх, казаў, з такім багажом цяжка даехаць да нашчадкаў. Зразумела, што шматтомным нероўным паэтам не даехаць зусім. А яшчэ цяжэй з тым, калі Барадулін шмат тысяч напісаў вершаў прыблізна супастаўнай эстэтычнай якасці. Да? Я сабе паставіў звыш з задачай, аднак жа выбраць 100 вершаў, з якіх будуць выкінутыя савецкія і антысавецкія дрындушкі, юбілейныя вершы, вершы, напісаныя да мітынгаў БНР на 25 сакавіка і гэтак далей. Вельмі моцна прасеяўшы серыйныя уніацкія познія для патрэбаў чырвонага касцёла напісаныя тэксты. Да? Але паказаўшы рознага аўтара, трэба дома бываць чысцей, даеш у кніжцы. Значыць, побач кроў з носу трэба даць шалёныя вершы Барадуліна вандроўніка. Парыжскае пахмелле, да? Побач трэба дома бываць чысцей. Даваць правільныя, высокія рэлігійныя узоры. Значыць, побач мусіць быць алкагольна-баемныя тэксты, але кожная разнавіднасць мусіць прадстаўляць найлепш. Мусіць адбывацца цуд у гэтым тэксце, калі гэты цуд ёсць, то і юны, умоўна кажучы, паэт ці паэтка, празаік ці аўтарка прозы скарыстаюцца ім як трамплінам, не як у футбольнай гульні, да, заб'юць гол, атрымаўшы пас, незалежна ад таго, з французскай баемнай дэкадэнцкай літаратуры, з шекспіраўскага ангельскага адраджэння, з расстрылянай літаратуры 30-х беларускіх гэты пас прыляціць. Мяне цікавіць напісанае слова заўтра. І усе спосабы неяк кананічна падсунуць найлепшыя кніжкі таму, хто заўтра гэта напіша, я скарыстаю. Пусть потым прыходзяць напудреныя акадэмікі, кажуць, гэта можна, гэта нельга, гэта як бы мы ўключым праграму, не ўключым, у нас кароткае жыццё, я не
Уже на гэта адбірання марнаваць яго не паспяваў. Дзякуй для ўступу столь. Дякую, Андрей. Пытанні на удакладненне, кароткія рэплікі, калі ласка, вот по выступу. Там, коли нікому не кипить, два слова скажу. Я просто удокладню такую широкую тему с Андреем Ходановичем, сокурсниками были на филфаку БДУ, але мы пошенцили быть на российском отделении, где была локальная белорусская литература. А у нас была отворотная ситуация. У нас было много-много белорусских литератур, новая, старая, не старая, методология, методика и так далее. Чем я жудосно зайздрошу российскому отделению Андрею, так? И як вот, акрамя белорусских, много-много-много-много, крыху было замежной и крыху российской. Там вот такая ситуация, она крыху полярная. И вот такое пытание, вы, видать, с Валентином Васильевичем домовились, что Андрей прогулял выступ Валентина Кудовича, а Кудович прогулял выступ Андрея Ходановича. А имеется на увазе на то, что спадар Валентин сказал, что это ваша была идея Стрельцовского фестиваля, что вы обнялись. Вот, и тут так розное поколение отбылось. И вот тут возникла такая спрэчка довольно принциповая и цікавый момент. Ну, перапрацытую. Валентин Кудович сказал, что Стрельцов это первый, кто увел городский контекст в белорусскую литературу и поэзию. Лепший ці то оповедальник, ці то эсеист. Поміж нами постмодернистами вот я не зразумел. И возникла спрэчка, что это не так, что у нас много-много и всякой такой городской литературы к Шалту и от Богдановича и так далее, и что это не сапраўды так. Вот ці можно вызначить вот каноничность ситуации, ну, на ваш погляд, как практика, на твой погляд, да, литератора, абсолютно живого классика, самого вядомого белорусского, самого раскрученного поэта, барда, перакладчика и так далее. Вот коли вот звертаться до канона Стральцова, вот на твоем меркаванні Стральцов это сапраўды той, хто зарабіў гарадскую беларускую паэзію, літаратуру, эсеістыку і так далее. Ці ўсё ж таки гэта крыху перабольшванне, это просто такое, тое, што вот под руку трапілася, і трэба было нечым імем назваць фэст. Такое пытанне. Дзякуй вялікі і дзякуй спадару Валентину за тое, што ён згадаў мяне, хоць я і не прысутнічаў. Да? Сапраўды быў гэты момент. Я сказал про укладанне анталогіі, я сказал про кніжныя серыі, просто збіўся і не дагаварыў, дзякуй, што на гэта выйшлі. Калі мы прызначаем, вот як сённяшнія стрельцоўскія чытанні, так і больш чым 10 гадоў таму думали с коллегами про фестиваль и чье имя. А я задумался, моя идея сапраўды была имя Стрельцова, і але гэта ідэя, якая ніводнага запярэ. Можна сказаць, што яна калектыўная, бо хтосьці кожны, хто яе чуў, горача пагаджаўся і лез абдымацца, што называецца, часы былі менш пандэмічныя, можна было абдымацца. Прычым лезлі абдымацца людзі з розных як бы пакаленняў і эстэтычных лагераў. Это значит, зразумела, скажи мне, якога Стрельцова ты любіш, і я скажу, хто ты. Гэта фестываль аб'яднаў розных стральцовых. Стральцова, Некляева і Дранько Майсюка, гэта безумоўна адзін Стрельцоў ці Міхася Скоблы. Да? Стрельцова, Ігора Бабкова ці Валентина Кудовича, гэта абсалютна, гэта ўсё вельмі іншыя Стрельцовы, а у Ходановича ён свой. Але такая колькасць добрых эмоцый, яна, відаць, казала пра моцную недаацэненасць, аднак жа, аўтара, які ў вузкім коле знаўцаў было зразумела, што ён неймаверны, што гэта адзін з найлепшых беларускіх пісьменнікаў у кожным жанры, да, у кожным родзе літаратуры, і ў паэзіі, і ў прозе, і ў эсеістыцы, і ва ўсіх гэтых прамежкавых жанрах, да, дзе заканчваецца літаратуразнаўства, пачынаецца проза ў загадцы Богдановича, дзе заканчваецца проза, пачынаецца эсеістыка ў Смаленні Віпрука, бо гэта фактычна не проста апавяданне, яшчэ апавяданне пра апавяданне. Ці эсэ пра творчасць, працэс творчасці з
внутры. Але прайшло 10 год, і імя у шырэйшым поле апынаецца на слыху. Кожны, прынамсі, хто звязаў пару словаў па-беларуску ў вершы, на сёння ведае імя Міхася Стральцова, і мне здаецца, гэта справядліва. Бо як бы імя Быкова ці Караткевіча з іх славою другая палова стагоддзя распарадзілася, да, што да 3 нашых вялікіх самых класікаў Купалы, Коласа і Богдановича, прынамсі так выглядала ў момант, калі я школу заканчивала і экзамены по беларускай літаратуры здаваў, дадаліся 2 пазнейшыя, да, сучаснікі. І што б мы не казалі там пра народных паэтаў і народных пісьменнікаў, там слава Навуменкі, Шамякіна ці кагосьці іншага, да, у блізкую параўнанні не шла з Быкаўскай і Караткевічскай, і ўсё гэта мы адчуваем. Адчуваем, у прынцыпе, заслужанасць невыпадковасць гэтага. Але Міхась Стральцоў абсалютна супастаўны з значнасцю, да, з 2 пералічанымі вышэй, але ён не пазнавальны кожным і наскрозь спрэс, да, а набытак вузкага кола эстэтаў. Мне, канешне, хацелася, каб гэтыя эстэты, карыстаючыся фестывалем як пляцоўкай, такой як інструментам, дзеліліся гэтымі звесткамі, дзеліліся, як бы укладваліся сваімі талентамі, рэпутацыямі, тэкстамі, чытаннямі у імя Стральцова. Здаецца, што хоць крышачку гэтыя утапічныя мары збыліся за 10. Дзякуй. Сябры, дзякуй за пытанне. Пераходзім да наступных выступоўцаў. Сергей Харэўскі, калі ласка, як бы. Сергей не толькі літаратар і не столькі нават літаратар, колькі мастак і мастацтвазнаўца, але пры гэтым як бы мае каласальны досвед практычнага работы з канонам. Калі ласка, Сергей. Коллеги, таксама хотел бы трошки поширить прадмет гаворкі про канон, не толькі про літаратуру. Існаваў пачатку 20-го стагоддзя такі нацыянальны канон той нашай нівы. Это мова, вёска, Вільня, оно так гучала рэфрэнам. І былі спробы свой час дубаўца вярнуцца да таго канону, але стало відавочным, што это малавераемна і утопічна. Канон, любы канон, пра які мы кажам, па вызначэнні не можа быць поўным, але ён мусіць быць вымоўны. В каноне ніхто не існуе сам па сабе, і ў каноне все нібы на адным такім атрымліваюцца ўзроўні. Зараз я малюю, раблю партрэты, нізку партрэтаў пакараных смерцю дзеячоў культуры, замоўцы, перадусім, конечно, большасць з іх літаратары, замоўцы параіліся з экспертамі, у іх атрымалася 15 асобаў, я іх зрабіў, а цяпер просяць скараціць да 10. І гэта такая практычная праблема і не такая простая, калі вымалёўваў, углядаўся ў гэтую вечнасць, в эту цемру гэтых фотаздымкаў, ствараючы іхныя партрэты. А у архітэктуры і мастацтве укласці канон з аднаго боку прасцей, бо іх вобразы не патрабуюць перакладу на канкрэтную мову, і так званыя нацыянальныя межы, нацыянальныя школы тут не ёсць такім вызначаючым чыннікам. І скласці, напрыклад, спіс самых выдатных узораў архітэктуры не складана, але днямі мяне поставили в тупик у наўпроставым этэры, попросіўшы назваць 10 самых выбітных архітэктараў. І гэта апынулася не так проста, бо ёсць выбітныя асобы,
але ад іхняй творчасці мала што засталося. Ёсць творцы, якія сваімі думкамі паспрыялі руху думкі, але няма як тыцкнуць пальцам, вось ідзіце, паглядзіце гэты будынак. Я зараз раблю нізку перадачу пра страчаныя каталіцкія храмы, так званыя ў неба ўзятыя. І гэта толькі каталіцкія, толькі знішчаныя савецкай уладаю без вайны. У меня ўжо набралося больш за 60 такіх храмаў, і канца этаму няма. І зноў жа да мяне звяртаюцца з розных медыяў, кажуць, ну это выдатна, што іх там десяткі, а вось цяпер складзіце нам спіс з 10 вось такіх самых важных кананічных помнікаў архітэктуры, шэдэўраў, якія мы мусім помніць скрозь вякі. Свой час я напісаў таўсцезную эту кнігу 100 твораў мастацтва 20-го стагоддзя. І гэта ўжо было 25 год, чвэрць стагоддзя таму я пачаў эту працу. К 2000 году она была скончана, і праляцелі ці чвэрць стагоддзя. Я ўжо вельмі крытычна гляджу на гэты свой тады тагачасны канон. Шмат што трэба перарабляць, шмат што трэба грунтоўна рэвізіраваць. І на маё такое цвёрдае перакананне, любы канон мусіць улягаць пэўнай рэвізіі, ну, выглядае як мінімум праз кожнай чвэрць стагоддзя, раз на пакаленне. Бо мяняюцца крытэрыі, мяняецца кантэкст. Што для мяне, то канон у мастацтве гэта тыя творцы, што паўплывалі на іншых творцаў, чыя творчасць, пазнавальны стыль сталі фактам уплыву і рэфлексіяў іншых, не толькі ў мастакоўскім ці глядацкім коле. Ну, возьмем, напрыклад, фенамен Драздовіча, якога раптам напрыканцы 70-х гадоў адкрыла кола аматараў, а цяпер гэта адзін з самых вядомых і пазнавальных беларускіх мастакоў, і ягоны маштаб расце. Пра яго пішуцца вершы, ствараюцца новыя і новыя творы, альбо Бялыніцкі Беруля і гэтак далей. То бок такія творцы, чыя творчасць інспіравала рэфлексіі, якія паўплывалі далей за ўласную эпоху, конечно, маюць права быць у гэтым званым каноне. Канон, на маю думку, ці то канон літаратурны, ці то канон мастацтве, гэта перадусім кансэнсус экспертаў. Это тое, што в экспертным коле вызначаецца за гэты канон, што пасля транслюецца в медыях, інспіруючы масавую цікавасць і стварае попыт на рынку. Яркі прыклад, як за 30 гадоў беларусы ўжо зжыліся з Шагалам як са сваім, это ўжо ні ў кого не выклікае ні пярэчання, ні адпрэчвання. 30 гадоў назад пра Шагала яшчэ не згадвалі беларускіх энцыклапедыях. Альбо як фенаменальна вырасла раптам постаць Хаіма Суціна, пра якога наогул не пісалі нічого ў савецкі час, а ў святле леташніх падзеяў ягоная Ева выйшла на плошчы. І зараз
только я, по-моему, раз 30 давал разных комментариев, тлумачения и лекциях, кто таки Сутин, чему мы его так мусим ценить. Тому, подсумовывается, канон не может быть неким таким всеобдымным и непомерным. Это повинно быть все-таки некие критерии до отбора. А гэта мусіць быць экспертнае меркаванне, і гэтае меркаванне будзе транслявацца в медыях. Ну, зноў жа, са свайго прыкладу, вось тое, што мне прапанавалі зрабіць такую доўгую лекцыю пра 10, на маю думку, самых важных мастакоў Беларусі. Там праглядзелі десяткі тысячаў праслухаў, десяткі тысячаў чалавек, што, конечно, не дараўнаць з той аўдыторыяй той нашай нівы, якой я пачынаў вось гэтыя свае эсэ пра 100 твораў. Такім чынам, гэта можа стаць, вось эта праца, это прадумванне гэтых тэмаў, пра што мы все сёння гаворым, это сапраўды можа стаць масавай з'явай, і людзі будуць у это верыць. Дзякуй за ўвагу. Калі пытанне ёсць, нейкія каментарі, то калі ласка. Дякую, Сергей. У нас атрымоўваецца такая, ну не то што справаздача, але выступленне заслужаных творцаў канонаў. То есть вот Андрей творца літаратурного канона, Сергей практычна стварыў беларускі мастацкі канон. Ну, як бы, тут я б сказаў, што не толькі мастацкі, в 90-х, ну, як бы, ягоныя звяры-суайчыннікі прагучалі, так што ён яшчэ і творца там, як бы, зооканона, калі можна так сказаць. Вот. Ну і мы працягваем гэтую серію, можа быць, як бы адкладзем пытанне абмеркавання вот, па сканчэння. Андрей Москвин, я падазрыю, што ён працягне, як бы, вот, справаздачы і маналогі творцаў канонаў у дачыненні ўжо да беларускага тэатра і тэатральнага мастацтва. Хаця, магчыма, я памыляюся, і Андрей пра штосьці іншае хацеў нам расказаць. Калі ласка. Я хацеў бы крышачку шырэй, беларуская культура, літаратура, больш літаратура. Гэта звязана з тым, што апошнія гады я займаюся пытаннем, як бы, пісьменнікі ўлада і, як бы, стварэнне літаратурнага канона. Мяне гэта цікавіць. Моя апошняя кніжка, якая выйшла ў Беластоку, ну, выдавецтва Беластока універсітэта, менавіта прысвечаная вот гэтым двум пытанням, і апошні тэкст, які даволі, як бы, так шырокі і падрабязны, ён прысвечаны таму, як змяняўся канон, і змяняўся у часы пасля 91-го года, як бы, на працягу 30 гадоў. Гэтая кніжка, на шчасце, як бы перакладаецца на рускую мову. Гэтым разам, як бы, я вырашыў на рускую, бо больш людзей за мяжой, як бы, шукаюць матэрыялу па сучаснай літаратуры беларускай, як бы, і вось я вырашыў перакласці, і будзе выдадзена недзе летам. Яна ўжо перакладзена, як бы, толькі трэба, як бы, яшчэ адрэдагаваць. Так што будзе магчымасць пазнаёміцца з гэтай стаццёй. Я толькі скажу асноўныя тэзісы, як бы. Я крышачку раней, як спадарства заўважылі, уключыўся ў дыскусію, як бы, звязаную з тым, што вось, як бы, гэтыя вот універсітэцкія праграмы не з'яўляюцца ідэальнымі і так далее. Я ўсе гэтыя праграмы школьных подручников, школьные подручники и программы по белорусской литературе проглядал. Их можно знайти так само, как бы, на сайте Министерства эдукации Беларуси, в интернете, так что это вельми легко с ними познакомиться. Так само вельми важно подручники, которые выходили, бо программах это одно, а оказывается, что подручники, которые теперь з'являются, яны не адлюстроўваюць, как бы вельми широко, как бы, те программы, которые, как бы, з'являються. Тут я бачу так само. Так что мой адказ, как бы, моя галоўная такая ідэя, как бы, гэта адказ на пытанне спадара Антона, чаму, навошта гэта трэба рабіць.
Я думаю, што тут я ў сувязі з гэтым канонам, які ён змяняўся ў падручніках школьных і універсітэцкіх, таксама разглядаю пытанне гэтай стварэння двух Беларусі, так, двух саюзаў пісьменнікаў, і гэта вельмі важнае у сувязі з гэтым пытаннем канона, таму што, як мы бачым, на працягу гэтага 20 апошніх гадоў, 25, у выніку стварэння двух саюзаў вялікая частка, велізарная частка сапраўдных вялікіх беларускіх пісьменнікаў не ўключана ў працэс стварэння беларускага канону Міністэрствам адукацыі і не ўключана у працэс маркетинга, тут значит папуляризацыі кніг на сторонках прасы, правда, беларускіх выдавецтв. То есть існуе саюз пісьменнікаў беларускі, які выдае сваім коштам кніжкі, атрымлівае грошы з розных источника, я уже, бачайте, забыл слово, запамятовал. Крыніц, розных крыніц, выдае грошы, выдае кніжкі, і так далее. Але гэтыя кніжкі, напрыклад, я цяпер уже апошні год уже 2 гады крышачку мней, бо гэты курс уже не чытаю, бо я 14 гадоў чытаў курс па беларускай літаратуры ад старажытнасці да сучаснасці, і менавіта сучасных пісьменнікаў усіх разглядаў. І купляў кніжкі. Я вам скажу, што купіць добрую кніжку, не добрую, новую кніжку пісьменніка вельмі было цяжка. Яны заўсёды, я чытаю в интернете, что я не приходжу у краму и шукаю, бегаю по всему Минску и так далее. То есть ситуация выглядает вельми неприемно. Другая вельми так само важная речь, что колькость асобников этих публикаций невеличкая, мы все ведаем. И нават мой сябра Михай Скоблак калісьці пажартаваў, что одна книжка это на 2 шматпавярховыя дамы, все жыхары этих двух домов купили эту одну книжку, весь наклад. Так что тут мы бачым на пытанне, навошта гэта трэба рабіць. Гэта трэба рабіць абавязкова, таму што напрыклад, яшчэ наступны прыклад. Я таксама у гэтай артыкуле разгляджаю, якія існуюць літаратурныя ўзнагароды у грамадстве і ў дзяржаве. Усе мы ведаем, што такія вельмі папулярныя з даўніх часоў ўзнагароды імені Янка Купала і Якуба Коласа. Потым з'явілася Кастуся Каліновскага за публіцыстыку і за мастацтва. Але калі паглядзець, хто атрымлівае, то атрымліваецца, што шмат у якія гады на працягу 10-12 гадоў ніхто не атрымлівае беларускіх пісьменнікаў гэтай узнагароды. Таму што ў гэтым падуладным саюзе пісьменнікаў гэта вельмі слабенькія творы, яны разумеюць самі, што даваць немагчыма, а іншым пісьменнікам, сапраўдным беларускім вялікім пісьменнікам, які належаць да іншага саюза пісьменніка, не могуць даць. І маем такую сітуацыю. Так што гэта таксама падтрымлівае, гэта мой прыклад таксама, што навошта патрэбны канон. Паглядзеў, напрыклад, якія творы былі пададзеныя на ўзнагароду. Цяпер я не буду там уваходзіць, цяпер з'явілася, яна была раней, но была «Залаты Купідон», яны аб'ядналі нацыянальныя прэміі «Залаты Купідон», і я паглядзеў, якія творы былі за 20 год, так у 21-м. У паэзіі 13 аўтараў. Я не ведаю ніводных з гэтых аўтараў, гэта зусім для мяне невядомыя аўтары. У прозе 14 аўтараў. Тут пашанцавала мне, я ведаю 3. Сцяпана Владзіміра, які, на шчасце, атрымаў узнагароду на лепшую кніжку, Людміла Рублеўская і Елена Попов. Але паглядзім у наступнай катэгорыі – драматургія. То есть мы маем дачыненне з феноменам беларускай драматургіі, пра які вы ведаеце, я шмат пішу, перакладаю творы, перакладзена 55 сучасных беларускіх твораў на польскую мову, выдадзена 7 анталогій, 8 і так далее. То есть мы маем беларускіх драматургій, які вядомыя ва ўсім свеце. Я пачаў такі праект з іспанцамі, дзе размаўляем з драматургамі, і там уключу Андрэя Іванова і Богуслаўскага, напрыклад, з Беларусі. А хто ёсць толькі одна особа? Матвіенко Анатолій. Хто гэта такі?
піша дакументальную некую драматургію для дакументальнага кіно. Вось, вось бачыце, гэта паказвае, што сітуацыя, якую мы маем месца ў Беларусі, гэты падзел на сваіх, не сваіх, на добрых ці на дрэнных, гэта вельмі дрэнна ўплывае не толькі на развіцця беларускай літаратуры і культуры, але таксама на перашкаджае, не дапамагае стварэнні канону. І таму вось менавіта гэта думка пра канон, якая ў мяне з'явілася там 7-8 гадоў таму, яна, дзякуючы Ігору Бабкову, потым яшчэ на кангрэсе з іншага боку Сергей Ковалёў таксама арганізаваў такую была пасяджэнне, але там яны больш разглядалі падручнікі, як гэты канон прадстаўлены ў падручніках менавіта ў першай палове 20-го стагоддзя. Там была таксама. Але ўсе кідалі гэтую думку. Гэта вельмі цяжкая праца. Я пагаджуся, што вось тут былі пытанні, хто гэта будзе рабіць. Гэта, канешне, павінны рабіць прафесійныя асобы. Асобы, якія займаюцца гісторыяй літаратуры, якія добра гэта ведаюць. Гэта таксама пагаджаюся з тым, што гэта вельмі цяжкая адказная праца, таму што трэба, як сказала і Ганна, і сказаў гаспадар Шубак, трэба зрабіць поўныя анталогіі пісьменнікаў, малавядомых ці зусім невядомых твораў і так далее. Бо гэта, я думаю, што тыя прыклады, якія прагучалі ўжо сёння, гэта вельмі таксама добрыя прыклады. Гэта трэба зрабіць. Гэта таксама, я думаю, трэба нейкі атрымліваць міжнародны грант і абавязкова гэта зрабіць. Канешне, тое, што я вам прывёў як прыклад таго, што зрабіла Латвія, Данія і Галандія, гэта было менавіта, я так думаю, што гэта быў перыяд стварэння Еўрасаюзу, калі ўсе аб'ядналіся і зразумелі, што загіне, нейкім чынам загіне іх нацыянальнае багацце, іх некія тыя прыкметныя, характарыстычныя для гэтай культуры з'явы, якія могуць некім чынам у Еўрасаюзе некім загінуць. І вот яны стварылі такі канон, каб показаць, што мы адрозніваемся, таксама мне здаецца, што трэба рабіць, не баяцца, можа быць кілька груп, кілька напрамкаў. Вось тут я падумаў, што можна стварыць такі класычны традыцыйны канон, які можна выкарыстоўваць у школе, такія альтэрнатыўныя падручнікі і пісаць. Трэба, мне здаецца, што вельмі галоўна, каб ствараліся новыя падручнікі. І на гэта трэба, напрыклад, я там у сваёй працы згадваю, калі пераглядаў, мне вельмі падабаўся гэты падручнік, які выйшаў пад рэдакцыяй брэсцкай школы ў 97-м годзе. Ён з'яўляецца для мяне такім вельмі ідэальным. Але потым усё гэта скончылася, з'явіліся новыя падручнікі, якія вельмі некім чынам так схаластычна, вельмі фармальна адносіліся да таго, каб паказаць спецыфіку беларускай літаратуры. Шмат якіх з'яваў, пра якія пачалі пісаць у 93-м, 4-м, 5-м зусім былі скрэсленыя і так далей. І такім, можна сказаць, што больш-менш сітуацыя была добрая да 2007 года. Я так паглядзеў, гэта вельмі, як вы памятаеце, у 2007 годзе пачалася ў прасе такая размова, гутарка, што улада хацела выкінуць беларускіх праграм шмат пісьменнікаў, Григора Барадуліна, Зуёнка і так далей, Міхася Скоблу і так далей. І вось гэта відавочна, калі мы паглядзім гэтыя падручнікі, як паволі яны былі выключаліся, потым нехта ўключаўся зноў і так далей. Таксама было вельмі цяжка драматургамі, уключылі у адным годзе Дыяну Балыка і Дмітрия Богославскага, а праз 2 гады іх выкінулі, уключылі Кавалёва і Дзелендзіка уключылі, і цяпер, мне здаецца, што яны і па сённяшні дзень там у гэтай праграме ёсць. Таксама зусім не паказвае
паказана вот гэты феномен беларускай драматургіі. То есть мне здаецца, што трэба гэта рабіць, таму што гэта альтэрнатыўная некая вот праграма, якая паказвае, што і гэтая праграма таксама можа быць на экспорт. Тым больш, што гэта сітуацыя з беларусістыкай, яна вельмі складаная. Як вы ведаеце, у Польшчы дачынілася ў Любліні, у вельмі амаль што няма ў Беластоку. Вось, вельмі слаба жывуць на маём факультэце беларуская кафедра, да? Вось, на маёй кафедры я ўжо не выкладаю, у меня забралі гэты прадмет. Вось, але ствараецца беларусістыка ў Познані, так што гэта вельмі важны момант, так што гэта можа нейкім чынам таксама паўплывае гэтай сітуацыі ў Беларусі, вот наша гутарка і ўсё, што адбываецца ў такім інтэлігентным асяроддзі, і гэта трэба рабіць, бо я думаю, што я веру, што беларусістыкі будуць з'яўляцца. Ну так коротка пра маю думку, так як дзякуй вялікі. Дякую вялікі, Андрей. Ну, тут ёсць такое адчуванне, што народ пачынае стамляцца і шмат каму трэба, вот як Антону, ад'язджаць кудысьці. Вось. Ну і мы вычарпалі такую фармальную абавязковую праграму. Мне здаецца, што закранулі надзвычайную колькасць пытанняў, і все гэта было вельмі важна, шмат што было прамоўлена. Правда, вось Марія Клементьева пазначыла, што мы не адказалі, не на все пытанні адказалі яшчэ з першай секцыі. Вось, ну, я думаю, што вот зараз мы пераходзім да нейкай такой ужо спантаннай гутаркі, да? То есть вот так, калі хтосьці штосьці не дагаварыў, не адказаў, не паставіў нейкае пытанне, паколькі все гэта транслюецца на Facebook і потым будзе апрацоўвацца, выкладацца на YouTube, то гэта можа быць такім нават нашым супольным дзённікам. Вот тое, што мы вот зараз сёння сфармулюем, мы можам самі перагледзець потым, каб вярнуцца, дапісаць, адказаць, вот калі ласка. Калі дазволіце, можна я... Так, я што хацеў бы сказаць, ну, до того, что говорил Сергей, я хотел бы, ну, ён выказал думку, что той кананічны аўтар той, які на некага паўплываў. Это вельмі добрае такое ёмістае, такая, як гэта сказаць, ну, крытэр, ёмісты крытэр для вызначэння. Ну, але ён такі, я б сказал, трэба разумець яго пэўную адноснасць, бо ёсць такія творцы, ну, якіх стылістак, які просто сама вымагае, каб яе пераймалі. Ну, вось, прыкладам, ну, Богдановича шмат хто пераймалі не ўдаецца. Вот прыкладам, такі расійскі паэт, як Есенін, вельмі ўплываў на літаратуру беларускую 20-х гадоў, гэта адчуваецца. Напрыклад, на Кляшторна, на многіх іншых, ён просто сам напрошваецца, каб ён з тых аўтараў, які просто такіх трэба пазбывацца, як ад некага надакучлівага ўплыву. З нашых сучаснікаў, напэўна, вельмі моцна ўплываў на Алеся Разанаву, шмат на каго, і ад Разанаўшчыны трэба было просто пазбывацца. Але ёсць пісьменнікі, ну, просто выдатныя, я лічу, якія павінны стаць у першых шэрагах, прыкладам, як вот паэт Анатолий Вярцінскі, ну, пераймаць Вярцінскага это немажліва. Это просто, ну, ім просто можна там захапляцца, можна быць яго аматарам, як я вот стаў аматарам яшчэ да таго, як бы сам далучыўся да беларускай літаратуры. Любіў гэтага паэта чытаць, але я нічога не змог ад яго ўзяць для сябе асабіста. Вось, таму так што трэба разумець пэўную адноснасць гэтага крытэру, але ў цэлым слушнага і трапнага. Вот. А что говорил Андрей Москвин, тут я не ведаю, тут можно без конца говорить, он закранул ту проблему, про якую мне здаецца, я не ведаю их остатние, но я просто про ее забылся, а это просто, это неверагодное. Мы фактично 25 годов, ну, а 20 годов тут докладно,
ну, мелі калі не забароненую паўзабароненую літаратуру. Я працаваў у дзяржаўным выдавецтве, можна анекдоты расказваць, як і што адбывалася да таго, што калі рыхтаваўся дзіцячы зборнік і там, ну, сярод паэтаў некаторыя, ну, ясна, не маглі патрапіць, Ларыса Генію, прыкладам, але калыханка, якая выконвалася штодня дзецям, Бураўкіна, нехто мудрыўся, як бы некай там такім, не помню, сінім ці чырвоным колерам выкрасліць імя аўтара. Я прынёс дырэктару, кажу, нас же смяяцца будуць, паглядзіце. Ёсць калыханка, яна ананімна, на што народная, на што фальклорная, мы не ведаем, хто аўтар. Ну, слухайце, давайте ж не смяшыць людзей, давайте напишем, хто яе рэальна напісаў эту калыханку. Вот, прыкладам, мне давно была мара выдаць анталогію беларускага сонету, і працуючы ў выдавецтве я такую мажлівасць меў. Вот я не меў мажлівасці выдаць свае вершы, бо я быў застаюся не ў тым саюзе, вот, і я ведаю, хто, скажем так, якія пружыны ўплывалі на тое, што мае вершы, я не асабліва не прабіваў іх, я не з тых, хто як бы сам себе прабівае, але я ведаю, хто ставіў мне палкі ў колы, але мне была мажлівасць, скажем, рабіць нейкія анталогіі, зборнікі, я зрабіў там анталогію беларускай байкі, вось. Зноў жа з пэўнымі абмежаваннямі, ну, абмежаванні там былі выкліканы хутчэй нейкімі праграмнымі, школьнымі патрабаваннямі, але нецэнзурнымі, але вось я не стаў рабіць анталогію беларускага сонету, таму што я ведаў, што не беларуская міграцыя, там не той же Рыгор Барадулін, то не ўвойдуць, не Андрэй Хаданович, вось, ну, на што такую нагул рабіць анталогію сонету, і каму яна патрэбна без гэтых аўтараў. І мы жылі гэта шмат гадоў. Кнігі, якія выдаюцца ў дзяржаўных выдавецтвах, яны трапляюць у школьныя бібліятэкі, а якія выдаюцца ў Логвіна, ну, практычна яны не трапляюць у школьныя бібліятэкі, яны не могуць трапіць на стол школьніку і гэтак далей. Ой, гэта я не ведаю, гэта бясконцая тэма. Просто кажу, мы гаворым як бы глядзячы вечнасці, глядзячы некай такой, як гэта сказаць, афіцыёзу, то тут просто катастрофа. Да, Юра, тут сапраўды як бы страшна в гэта паглыбляцца, таму, ну, я так разумею, что у тебя все, да, як бы Андрей Хаданович. Так, я просто, я выказал то, что хотел, мог бы говорить и переличать, и вспоминать без конца. Андрей Хаданович еще як бы хотел додать. Я хотел, фактично хотел крышечку про іншае, але гэта будзе адначасовым адказам на папярэднюю рэпліку і таго, што Андрэй, і таго, што Юрась абсалютна слушна казалі, але мы можам да бясконцасці скардзіцца на сітуацыю. Гэта пазіцыя, гэта, што называецца для бедных, пазіцыя слабага. Да? Што ўжо казаць, учора мы жывем у краіне і ў горадзе, дзе ў электрычках арыштоўваюць людзей за чытанне беларускіх кніжак. Давайте сыходзіць з таго, што мы можам зрабіць. І я прывяду прыклад, ён для мяне трагікамічны, з моцнымі перажываннямі за апошнія паўгады звязаныя. 10 гадоў таму я для вузкага кола аматараў перакладаў, перакладзеных песень перастварыў з 1,5 тузіны песень Качмарскага, сярод якіх быў перастварэнне, да? Муры, якія нават удалося выгукнуць для некалькіх тысяч людзей у 10-м. Гэта нібыта зафіксавалася. Хто хацеў, гэта пачуў, запомніў гэтыя перажыванні, і як бы у такім халодным закансерваваным выглядзе гэтая песня праіснавала 10 год. Мы не ведаем, калі пачнецца, калі настане удалае перавыданне. Да? Так склалася, што ў рук Тихановских раскруціў недараскручаную песню Муры, якая заняла нейкае месца ў
пратэсным сённяшнім каноне беларускай паэзіі, песні салідарнасці і пратэсту. Я думаю, што ўсё, што мы робім з разлікам на такое перавыданне і раскрутку. Паўтару, у нас няма міністэрств сваіх і каналаў тэлебачання, у нас ёсць ютюбікі і зум-канферэнцыі. У нас няма сотен тысяч, як у шчаслівыя часы кнігалюбаў, выданняў, тыражоў, але у нас ёсць маленькія палічкі паўпрызнаных, паўлегальных, не до конца забароненых незалежных выдавецтваў і свае 300-500 пашчасціць на вушы стаць тысячи асобнікаў чытачоў. Давайте зробім тое, як бы, можа быць і не больш, але і не менш таго, што магчыма быць зробленае ў гэтыя часы. Прыкладам таго, што за апошнія 10 год робіцца з сучасным канонам, можна лічыць цэлы інстытут незалежных прэмій. Я не ведаю, я спазніўся, казалі пра гэта да мяне, не казалі. Як бы на пустым месцы разрухі паміж руінамі залатыя купідоны, да, як іх згадывалі, раптам з'явілася Богдановічская прэмія дэбют. І адразу у 3 номінацый для маладых творцаў. З'явіўся гідройц, якому з ціхай зайздрасцю наўздагон глядзелі паэты. Да, кожны год фактычна. Гэта ж мае свой архіў, гэта ж мае свае старонкі. Так, скептыкі гавораць, атрымаў Ілля Сін за лібіда прэмію гідройца і цэлых 60, увага, цэлых 60 кніжак дадрукаваў Геннадзь Вінярскі у выніку гэтага укіду. Да? Для параўнання згадывалася сёння Шымборская. У 93-м годзе Рышард Крыніцкі выдаў кніжку жывога класіка, але фактычна паўзабытай паэткі «Канец і пачатак». Праз 3 гады гэтае выданне, бо з'явіўся Нобель, узбагаціў выдавецтва настолькі, што яна дзесяцігоддзямі можа спакойна існаваць і выдаваць паэзію. Мы не ведаем, дзе будзе гэты штуршок, дзе будзе гэтае перавыданне, але на сёння кожны год мы крышачку кананізуем новае імя перакладчыка, уручаючы прэмію Шермана. Кожны год крышачку кананізуем новага паэта, уручаючы прэмію Наталлі Арсеньевай. Кожны год кананізуем 3 дэбютантаў, 1 празаіка, а з'явіліся жаночыя, публіцыстычныя, нават турэмная прэмія, якая выяўляецца штораз патрэбнай сённяшняй ситуации. Давайте працаваць на заўтрашні дзень і тым самым яго ўсё-таки набліжаць, робячы ўсё магчыма. У мяне ўсё, шчыры дзякуй. Ты так прыгожа все падсумаваў, што вялікая спакуса сказаць, што ну вот все, на гэтай ноце мы сканчаем, но мы не паддадзімся гэтай спакусе, таму што я бачу, што яшчэ як бы хтосьці хоча выступіць, ты ўж прабач, як бы, ну, але запомнім, што сканчэнне было прыгожым, мы паставілі шматкроп'е, як бы, і яшчэ хтосьці хоча. Так, Андрей, калі ласка. Я только хотел додать, гаспадар Юрас вельмі тут узгадаў эміграцыю і так здарылася, што як бы апошнія таксама гады вельмі зацікавіўся эміграцыйнай літаратурай між іншымі часопісамі. Так? Моя кніжка, якая вельмі хутка была напісана на польскай мове, я ее перакладаю на беларускую, гэта не будзе нейкім шэдэўрам, але мне здаецца, што вось як бы так описать докладно жыццё літаратурнае беларускіх эміграцыйных часопісаў, і бо без гэтых твораў
без гэтых пісьменнікаў таксама нельга разглядаць беларускі канон 20-го стагоддзя. Мне здаецца, што гэта таксама велізарная праца, якую я не ведаю, як бы, чаму не робяць. Вось, як бы, ну, я разумею, што абарона прац па беларускай эміграцыі цяпер у нашы часы ўжо немагчыма. Яшчэ немагчыма, ўжо немагчыма, ці яшчэ і так далее. Ведаем, што была кніжка Алесі Пашкевіча, што з ім здарылася, з хабілітацыя яго, якую як бы які не змог яе абараніць. І з гэтага часу вось як бы ніхто нават, як бы, мне здаецца, не бярэ нават такую блізка тэму беларускай эміграцыі. Але гэта велізарна і вельмі цікава, ёсць там такія прэўкі, як бы я не говорю пра велізарныя і так далее, якія там аповесці, хаця як бы трэба яшчэ там нешта пераглядзець, але апавяданні ёсць папросту высокай класы. Дзякуй вялікі. Сябры? Ну, тут я бачу, что мы подходим до конца, как бы уже Маргарита и Мария, что-нибудь вы, может, хочете сказать, как бы на скончэнне, як координаторы? Я б хотела сказать не як координатор, а просто крыху больше окреслить ту думку, якую уже выказывала на нашей папярэдняй панелі. Мы увесь гэты час кажам пра тое, хто мусіць уваходзіць у канон, там, ці што мусіць уваходзіць у канон, але мы амаль не закранулі пытанне, навошта нам гэты канон. Гэта тое, што акрэсліваў, напрыклад, Антон Сайфулаев у адным з адказаў таксама на папярэдняй панелі. Навошта і для каго ствараецца гэты канон? Бо канон гэта ж не проста сукупнасць нейкіх узорных твораў і не абавязкова, хаця так да яго таксама можна падыходзіць, не абавязкова проста адлюстраванне таго, што калі і як адбывалася ў нашай гісторыі літаратуры. Канон гэта, ну, калі мы звернемся ўжо да самога слова канон, гэта у тым ліку і сукупнасць правілаў, якія мы перадаем наперад, якія мы лічым вартымі таго, каб менавіта па гэтых правілах там нашы умоўныя нашчадкі будавалі свае творы, і гэта у тым ліку тое, што мы лічым важным захаваць там для сваёй культуры. Мы будзем кахаць так, як нас навучыла наша кананізаваная інтымная лірыка. Мы будзем ваяваць і ненавідзець так, як нас навучыла наша культура, у якой ёсць там нейкі адбітак нянавісці і вайны. І мне падаецца, што для сапраўды нейкай змястоўнай гутаркі пра канон і што ён мусіць сабой уяўляць, мы мусім у тым ліку думаць пра тое, як мы будзем гэта ўсё адбіраць. І, магчыма, я гэта не вельмі зразумела выказала у сваёй першай прамове, але я б хацела, каб гэтая думка была крыху зафіксаваная, каб мы таксама думалі ў гэты бок. Дзякуй усім. Дзякуй, Маргарита. Марія? У мяне думкі перакрэсліваюцца як бы з прамовай Ганны Северынец і цяпер такім падсумаваннем Андрэя Федуновича. Падчас прамовы Антона Сайфулаева у меня таксама ўзнікла думка, як бы на што канон. У меня такая караценькая прамова. Магчыма, я там не маю рацыю, но у меня вот з маёй пазіцыі ёсць такое разуменне, што перад тым, як ствараць канон, як бы яго садіцца і ствараць, сапраўды, магчыма, як бы трэба да гэтага падрыхтавацца пэўным чынам. Магчыма, ён ствараецца, фармуецца як бы натуральна, ці не натуральна, но для гэтага павінны быць як бы прадпасылкі такія, перадумовы. І мая думка ў тым, каб магчыма больш сапраўды, чаго не хапае сёння беларускай літаратурнай прасторы, ці вот той прасторы, якая як бы дзеячы якой хочуць клапоціць аб гэтым каноне, магчыма, не то, каб не хапае, кожны робіць, мы робім як можам і вымагаемся, робім высылкі, але як бы можа клапаціцца трэба аб тым, каб якраз такі і папулярызаваць, як казала Ганна, распавядаць, адкрываць для беларусаў не самых там з масы, ці для тых, хто проста бярэ, як это зададзена там школьнай праграмай, ці а нават для тых, хто цікавіцца, хто хоча, напрыклад, па жыцці займацца
аб'яднаўся беларускай літаратуры, то бок адкрываць, пашыраць вот гэтыя веды пра беларускіх пісьменнікаў 20-го стагоддзя, пасля праводзіць больш якраз мерапрыемстваў, падзей, сустрэч, канферэнцый, дзе бы яны не только там веды пра іх папулярызаваліся, але сапраўды это была крытыка, это было меркаванне ідэй, это было вылучэнне гэтых ідэй, то бок такое пашырэнне працы з тымі ідэямі, якія былі складаліся. І магчыма, калі эта праца будзе проста актыўна так вот адбывацца, мы самі незаўважна падыдзем да моманту, калі гэты канон аформіцца. А вот як бы так штучна яго ствараць, я выбачаюся, калі я нешта, можа, неабазнана кажу, но думкі, вот, адчуванні былі такія, як, в прынцыпе, падсумаваў Андрей Ходунович, ствараць і як бы рабіць, што мы можам, задаваць такія вот, задаваць такую дзейнасць актыўную, цікавую, важную, як бы не столькі думаючы пра вот канон, пра форму, а больш як бы пра дзейнасць такую ліючуюся зноў жа. Дякую, Марія, сапраўды ліючаяся форма. Ну і напрыканцы я абяцаў прыгадаць нашых сяброў з Вірбая, Марію Бадзей і вот як бы гэтую всю моладзь, таксама в якасці вельмі прыгожага і цікавай супольнасці, якая стварае як бы самыя розныя тыпы канона. То есть яна бярэ гэтыя творы, ідэі, падзеі, скажем, думкі, і просто, ну, вот, творыць гэты, як бы, як яго назваць, папулярны канон, там, як бы, ці адкрыты канон, ці, вот, як бы, такую ліючуюся форму. Так што, ну, много канонаў, самых розных. Я абавязкова ствару канон беларускай будыйскай літаратуры, і гэты самы Валентина Кудович і Стральцов будуць там славутымі папярэднікамі, да? Сябры. Ну, я рада бы вас всех бачыць, як бы развітвацца крыху так, як бы глупа і няёмка, таму што мы все адно застаемся тут, як бы, у гэтай няшчаснай прасторы побач, як бы. Ну, да наступных сустрэчаў. Генрых. Так, сябры, ура!